5 раскрытых злачынстваў за месяц. Такие папярэдні вынік летней практыкі курсантаў Магілёўскага інстытута Міністэрства ўнутраных справ Беларусі. Радавыя былі накіраваны ў райадзелы па месцы жыхарства ў якасці участковых інспектараў і аперупаўнаважаных. Так у Ленінскім РАУС Магілёва курсанты Пётр Чмыхунов і Міхаіл Куксаў раскрылі 2 злачынствы аб крадзяжы. Ілля Янчэўскі з Кастрычніцкага РАУС раскрыў крадзёж грошай з кішэні куртки магілюшаніна. У прэс-службе установы адукацыі паведамілі, што гэта пакуль толькі папярэдняя інфармацыя. Самі ж хлопцы сціпла гавораць, што проста прымянілі на практыцы тое, чаму іх вучылі ў інстытуце.